Здравствуйте, дорогие друзья! В эфире программа «Подых струн» и я, ее ведущий Анатолий Длуцкий. Как всегда, программу мы делаем вместе, поэтому задавайте нашим гостям вопросы, делитесь своими впечатлениями и комментарии оставляйте на сайте www.belarus.by. Вітаю, шановне господарство. Мяне зовут Юрий Нестеренко. Сёння я прапаную невялічкую праграму, якая будзе складацца з песен з рэпертуара маіх груп White Night Blues, не стары бэнд і апошняга нашага праекта «Мирное море». А сегодня у нас в гостях музыкант, композитор, писатель, автор-исполнитель Юрий Нестеренко. Юрий, здравствуйте. Витаю вас, шановне господарство. Очень рады видеть вас. Вы у нас не первый раз, вот, и сегодня вы не один, поэтому представьте коллегу. Конечно, это мой коллега Виктор Зайцев, бас-гитарист, молодый таленавіты музыка, вот, який сегодня тут продемонструет свое майстэрство. Замечательно. С чего начнете? У нас такая прапанова. Каб не было блытаніны у тым, што мы ўвогуле іграем, я прапаную распавесці крышачку пра свае праекты і групы. І, напрыклад, адным з самых старых маіх такіх праектаў з'яўляецца група White Night Blues, то есть блюз белай ночы. І прапаную якраз такі ў такой блюзовых тонах і адкрыць нашу передачу. Очень хорошо, давайте. Знаю столькі пяшчотаў тваіх, ды калі зазіхоча зорка ў небе, я ўзгадваю гэту пяшчоту без слоў. Што загад аддае тваім вуснам шукаць мае вочы? Так зазвычай мяне выпраўляеш у дзіўны край сну. Што загад аддае тваім вуснам шукаць мае вочы? Так зазвычай мяне выпраўляеш у дзіўны край сну. Ах, чаму ты цалуеш павекі мне на развітанне? Перад тым, як я ўбачыў прывабу дзівоснай зямлі, надараецца збоку азёраў у стане світання і прыспешвае пальцы, што ў сне мы сплялі. Надараецца збоку азёраў у стане світання і прыспешвае пальцы расплесці, што ў сне мы сплялі. У холодное з ночи вагонное шкло позолотой, солнце ударить и раптом светла водоспады пролье. Твои вусны на веках, что хочешь мне гэтай пяшчотай распавесці, кажы, не скранай толькі вусны свае.
твае вусны на вейках, што хочаш мне гэтай пяшчотай распавесці, кажы, не скранай толькі вусны свае. Спасибо. Это что произведение? Песня моя, а текст такі польскі паэт написал в свой час Болеслав Лесьман. Юра, что нового произошло в творческой жизни? Вышел новый диск. Так здарылася, что нават и 2 книги яшчэ вышло. Вот я хочу поговорить о книге. Так. Вот книга «Звычайный Шоу-бизнес». Бизнес, да. Как ты сам сказал в одном из интервью, это книга продолжение литературных опытов. Так. Что это за история такая? Да, история такая, что я гэтымі опытамі займаўся заўсёды. І мне цікава заўсёды быў літаратурны працэс. Вот. І некія творы друкаваліся ў розных выданнях і на працягу шмат гадоў. Літаратуры мастацтва, у часопісах «Маладосць», «Дзеяслоў». Вот. І з часам назбіраўся дастатковы матэрыял, з якога можна было ўжо так вот адабраць нейкую частку і зрабіць вот канцэптуальную кнігу на тэму уласнага жыцця і творчасці. Давайте песню. Так. Наступная песня называется «Огни горать». Горать на вежах, ворог близко. Бывай, мой друже, нам не отстоять. Не дом, где мы гайдалися у колысках, не храм, где нас хотели отпевать. И кольки не стоять на гэтых сценах, зруйнуюць іх дарэмна ты герой, бо ціха выпаўзае здрада з ценю у час, калі патрэбен кожны вой. Зруйнуецца, згарыць метал і дрэва, камень и шкло, что застанется нам. Але что стены, город стане гневом, и сердцем стане зруйнаваны храм. И мы у гэтым свете и у наступных идем с любовью до земли своей. Горать огни на вежах недоступных, души твоей, души моей живой. Спасибо. Чистики. Гэта вершы вядомай нашай паэтэсы Людмілы Рублеўскай. Вот, і выдатныя вершы, якія мне вельмі спадабаліся з такімі сваімі алюзіямі на нашу гісторыю, на нейкія вот агні, замкі, нейкая такая сярэднявечная тэма. І, дарэчы, я ўжо, может быть, з вашага дазволу наступны крок зраблю. Другая кніжка, яна якраз і прысвечана гісторыі вот майго мястэчка Бялынічы. Бялынічы. Так.
и называется «Мое местечко в часе и просторе». Ясно. А ты в последнее время больше один выступаешь или с группой? По-разному. Самые разные выступы, правда. У меня А часто выступления? не дуже часто, не дуже. І тому і виступи вельми такие разностайные. То есть бывает, что мы играем вот некую акустику. Вот далее мы будем играть... Давайте, что вы хотите? Так, ну вот, наприклад, наші сябри, які от слухають, які сочаць за творчасцю, яны крышачку нават крыўдзяцца, чаму ж вы не іграеце ваши песні, якія гучалі там у 2000-х годах, і, может быть, мы такую вот рэтраспектыву зараз зробім. Все гэта мае дачыненне да гурта «Не стары бэнд». И уже как бы мы переходим не до блюзовой тематики, а до такой больше... Давайте, с удовольствием послушаем. Вот. Эта песня на российской мове, и она называется «Уже ударили дожди». Дожди прошлись по одиноким шпилям, по гулким крышам впереди, в ком сбившихся автомобилей, по пыльным стеклам позади, и слева по скамьям беседки, прилипнув майкой у груди, бегущей по двору соседки, вломились с визгом детворы и лаем псов в тюрьме балконов, через дома, через дворы прошлись Мамаевым законом. И подписали договор раздеть деревья за неделю, разладом желтым стройный хор. На землю листья полетели, на море птицы отдыхать, а люди вкалывать на даче, к зиме коренья собирать и дней сухих считать удачи. И нет разрыва в облака, и дождь все бьет и бьет по лужам. Тоски безжалостный набат глашатай скорой зимней стужи. Наступная песня на вершы вядомага паэта Міхася Стральцова. Вот, это дастаткова новая песня, написаная недавно, и вот зараз мы яе и прапануем. Початок и конец, а зарацца памяти скляпенні, каб пад імі сталі палымнець, ясніца мінулыя імгненні, то не проста зноў пачаты бег, то жыццё адчутая прыкметай,
як праз снежань адчуваеш снег, як праз промень адчуваеш лета. Але што і сіратлівы дом, нота, што адлучана ад спеву, плынь ракі, што сталася ільдом, контур голля на бязлістым дрэве. Мы адчуць іх можам не вярнуць, з іх быццём даступна недаступным. Іх штодні аднолькава жывуць у мінулым, сённяшнім, наступным. Але што і сіратлівы дом, нота, што адлучана ад спеву, плынь ракі, што сталася ільдом, контур голля на бязлістым дрэве. Спасибо. А давай сейчас поговорим о проекте «Мирное море». Так, вот якраз один з апошніх наших праектаў, дакладней гэта можна ўжо зараз назваць гуртом. Гэта наш сумесны праект з Ірынай Снапковай, якую я і хацеў бы запрасіць зараз у студыю. Калі ласка. Ирина, мы очень рады видеть вас в нашей студии. Юрий, что вы споете? Па-першае, я хочу некалькі слоў сказаць. Обязательно. Так, вот, что Ирина — это идейный, можно сказать, натхнитель, натхняльник, докладней. Вот, и слово и музыка яе. Я долучаюся толькі як аранжировальник, ну и у редких выпадках, ну, крышечку поправляем там музыку, максима так. Все песни, которые вы будете петь с Ириной, так, это ее творчество. Так, вот. Пожалуйста. Вот. И первая песня у нас называется «Крочить и полететь». «Крочить и полететь». Осторожно по крысе, срэбным зяннем на росе узнікае адчуванне, што кожнага з радзінамі надзялілі крыламі, і таму душа так прагне крочыць і паляцець, пакінуць страхі і сумненні, крочыць і паляцець, парушыць догмы прыцягнення, крочыць і паляцець да сваіх мар уласным шляхам, крочыць і паляцець па белым небе чырвоным птахам, па белым небе чырвоным птахам. Будить заснулае, наперад праз мінулае, адшукаць нарэшце, хто ты, паспрабуеш незнарок, і гэты акрылёны крок стане кропкай незвароту. Крочыць і паляцець, пакінуць страхі і сумненні, крочыць і паляцець, парушыць догмы прыцягнення, крочыць і паляцець да сваіх мар уласным
шляхом крочить и полететь по белым небе червоным птахам, по белым небе червоным птахам, по белым небе червоным птахам. Крочить и полететь, покинуть страхи и сомнения. Крочить и полететь, порушить догмы притягнения. Крочить и полететь до своих мар властным шляхом. Крочить и полететь по белым небе червоным птахам, по белым небе червоным птахам, по белым небе червоным птахам. Спасибо. А у вас где-то уже были выступления Так, виступи в таком були. составе? Так, от якраз я співав пісню на вірші Михася Стрельцова. От кожен год проводится такий фестиваль «Верши на асфальте». Ён называется. Это фестиваль памяти Михася Стрельцова. И вот там якраз был наш, по сутности, дебют, можно сказать, у складе гурта. Вот. Ну, потому что у неких таких полуакустичных складах мы шмат выступали и в Могилеве, и в Минску, и в И Молодечне. как принимают? Нормально. Мне подобається. І Іра подобається так само. Вельми добро. Еще песня. Так, наступна пісня називається «30». 30 хвилин до Марса. Блукаєш от святла до змяркання, шукаєш чогось і днем, і вночі, і позір кричить у неба питанні, а в чим самота мовчить. Нарешті кірунок місяць подкаже, самотний у своїй боротьбі. Навпрост полхвилины от Марса и 30 год от тебе. Застилає полдня в очі, знов ти з нею будеш ночить. Утякайте, барані, не сховаться в тишині. Тільки нам відомої мови всі гучні слови в небі зорами горять. І про тишиню кричать, кричать, кричать. Однойчы на ўсе кажаш пытанні, а чуеш, чаго табе не стае. У свеце, где столькі слов про каханне, ты будешь помнить мае. Застилає полдня в очі, знов ти з нею будеш ночить. Утякайте, барані, не сховаться в тишині. Тільки нам відомої мови всі гучні слови в небі зорами горять. И Про тишиню кричать, кричать, кричать. звар'я Хотел я дасть
застилає Повня повня. в очі, знов ти з нею будеш ночить. Утякай ті барані, не сховаться в тишині. Тільки нам відомої мови вся гучные словы, небе зорами горать. И прости женю, кричать, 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 кричать. Спасибо. Ирина, а вы давно стихи пишете? Ой, щиро кажучи, не так давно. Я в огуле не думала, что у меня есть такий, назовем это, талент. От, ні музики, ні слова ранее ніколи не писала. Літерально некілька год тому почала. Вельми добре. А это весь ваш состав, да? Ну, часом з нами виступає барабанщик Євген Звєров, видатний барабанщик, і він живе в Могилеві і долучається до нас, коли ми граємо там повним складом. Это вот проект «Мирное Мирне море. море». Так, Юра, расскажи, пожалуйста, ты был на Байкале, я знаю. так. Расскажи о поездке. О, это невероятная поездка, это, можно сказать, поездка в інший свет, в інший космос, тому що приїжджаєш, докладніше, прилітаєш туди, обганяєш там кілька часових поясов, от, і опинаєшся у іншій енергетики. По-перше, опинаєшся у Азії. Ну, то, что хочется отзначить одразу, это ландшафт, природа, ну, сам Извини, а Байкал. ты ездил туда с концертами? Так, Да? ездил с концертами, было 2 концерта у межах такого мерапрыемства «Беларускі кірмаш», які проходзіў там у Иркутску у так званы парк дружбы народов. Сутнасць мерапрыемства заключалася ў тым, што з аграмаднай тэрыторыі Иркутскай обласці збіраліся беларусы, ну, у каго беларускія карані, у большасці з вёсак, якія захаваліся там, і там у Иркутскай обласці неверагодная спецыфіка гэтых вёсак у тым, што яны як перасяліліся на пачатку 20-го стагоддзя, там у 905-910 годзе, так яны і засталіся. Вот Могилёўскі рэгіён, ён асобна жыве, а Гарадзенскі асобна, там Віцебскі асобна. Вот. І, адпаведна, гэта клад для этнографаў, таму што песні і звычаі захаваліся ў тым выглядзе, як яны, ну, лічыце, што 19-го стагоддзя, таму што это першыя гады 20-го, і яны пераехалі і перавезлі ўсё туды, яно там закансервавалася. Что яны привезли, там то и Так, есть. то і ёсць. Так, это было просто неверагодна. Ну, а з іншага боку, я заўсёды вельмі цікавіўся паўночнымі народамі. Вот, якутамі там. Юра, Вот. это отдельная передача. Так. будет. Давайте песню. Так, добра. Наступная наша песня называется вельмі проста. Ты. Ты. День минул, и ночь пройшла, засталася тишиня. С тишинёй мы будем дождь чакать. Под дождем змагу на слых дотик твой і кожний удих адчувать і мовчки знов кричать. Має сни насичений дождем зими, насичений тобой.
День минул, и ночь пройшла, засталася тишиня. З тишинёй мы будем дождь чакать. Под дождем лягчэй трывать, бездань столі назирать, спадзявацца і праз боль кахаць. Мае сны насычаны дажджом, зімы насычаны табой. Ты, у думках толькі ты. Тишиня, сны і думкі ахіне, цёплай кодрай под дождем буду толькі я. Буду толькі я. Буду толькі я. Спасибо. И какие у вас творческие планы? Мы працягваем іграць нашы канцэрты. Нас зноў, дарэчы, от у студыі вам маю гонар давесці, што запрасілі на фестываль Стральцова. І зноў жа будзем іграць. Вот, плануецца яшчэ канцэрты, плануецца новыя кніжкі і, дарэчы, пра Байкал кніжка таксама плануецца. Просится песня. Песня называется Только не бояться. Пожалуйста. Трэба толькі не бояться и назад не озираться, надалей тут заставаться не засталася прычын. Між людзей калісьці родных гэта так неверагодна. Ты не раптам стаў самотным, ты заўсёды быў адзін. Калі абіраеш не вяртацца і ніколі не кранацца зямлі вышэй і назад не азірацца, трэба толькі не баяцца, смялей. Толькі не баяцца, толькі не баяцца, толькі не баяцца. Узгадай, як прагнуў неба, паляцець туды, дзе не быў, рушыць як мага далей бы ад наседжаных мясцін. Сярод непатрэбных рэчаў ты не здолеў нават бегчы, гэта так па-чалавечы, ты заўжды будзеш паўзці. Калі абіраеш не вяртацца і ніколі не кранацца зямлі вышэй і назад не азірацца, трэба толькі не баяцца, смялей. Калі абіраеш не вяртацца вышэй і назад не азірацца, толькі не баяцца, толькі не баяцца, толькі не баяцца. Калі абіраеш не вяртацца вышэй і назад не азірацца, толькі не баяцца, толькі не баяцца, толькі не баяцца. Спасибо вам большое. Очень рады, что вы сегодня пришли к нам на передачу. Я думаю, что это не последний раз наша встреча.
Юра, я бы хотел попросить тебя помочь мне подыграть песню, которая называется «Первая любовь» для вас и для наших телезрителей. С великим задоволением. Фарафам, фа-фарафарафарафам, па-да-ба-да-ба-па-па-парам-парам-парам-парам-парам-фам, фа-фарафарафарафам, ла-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-да-да-да-фам. На пороге зимы, где разлуки начало, вот и встретились мы, как ни в чем не бывало. Заметает пурга прошлой жизни тропинки, хоть на сердце снега, на глазах не слезинки. Да-да-да, первая любовь, словно первый снег. Жаль, что у нее так недолго век. Первая любовь, юности привет. Оглянулся я, а ее уже нет. Ни забот, ни тревог, волшебство впечатлений. Снег кружится у ног, как непризнанный гений. Упадет на ладонь и растает в мгновение. Ты вода и огонь, вот и все без сомнения. Да-да-да, первая любовь, словно первый снег. Жаль, что у нее так недолго век. Первая любовь, юности привет. Оглянулся я, а ее уже нет. Проигрыш. Пара-фам, па-пара-пара-пара-пара. Па-да-ба-да-ба-па-па-па-да-ба-да-пара-пара-пара. Па-па-пара-пара-пара-пам. Па-пара-пара-пара-пара-пара. Ла-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-ба-да-да-да-да-пам. Да-да-да, первая любовь, словно первый снег. Жаль, что у нее так недолго век. Первая любовь, вот это хорошо. Лишь к концу только парафам, па-парафам. Спасибо, Ирина, вам понравилось? Вельми. Ну, это просто с первого раза, поэтому, может быть, не совсем. Спасибо большое. Я думаю, что это не последняя наша встреча. Вам велике дякую за запрошення. Завсёды радий побувати у вас у гостях. І з кожним новим разом буду старатися все більше сябров своїх сюди привозити. Спасибо большое. До встречи. Дорогие друзья, это был Юрий Нестеренко в проекте «Мирное море». Счастья вам, здоровья, любви. Это была программа «Подых струн» и я, Анатолий Длуцкий.